У мінулы чацвер у рамках года гасціннасці наш горад з творчай сустрэчы наведаў вядучы тэлеперадачы «Падарожжа дылетанта» Юрый Жыгамонт. Гутарка з ім адбылася ў гісторыка-краязнаўчым музеі, дзе сабраліся настаўнікі і гісторыкі Шклоўшчыны. Юрый Владимирович расказаў пра тое, як скончыўшы тэатральна-мастацкі інстытут і прапрацаваўшы доўгі час у тэатры, прыйшоў на тэлебачанне. Менавіта там ён прыдумаў сабе новы вобраз і ўпершыню прымерыў знакамітае чорнае паліто і капялюш, у якіх дагэтуль паўстае перад гледачамі. Варта адзначыць, што ўсю творчую сустрэчу мужчына размаўляў па-беларуску і, як сам прызнаўся, рускага амаль не ведае і з дзяцінства гаворыць на роднай мове. Дарэчы, пра свае дзіцячыя гады вядучы таксама памянуў і адзначыў, што ў будучыні хацеў бы вярнуцца на радзіму ў Нараўлянскі раён Гомельскай вобласці. Большасць пытанняў дакраналіся менавіта творчага стварэння Юрыя Владимировича перадачы «Падарожжа дылетанта». На пытанне, чаму ён выбраў менавіта такую назву, той адказаў, што найчасцей у сваіх вандраваннях шукае не столькі факты, колькі цікавыя гісторыі, а геаграфію падарожжаў выбірае, засноўваючыся на пачутых ці прачытаных гісторыях, звязаных з гэтымі месцамі. У першую чергу гэта, конечно, там каб гэта цікавая гісторыя была і каб было што паказаць. Таму і кожны, я кажу, што бежыць, таму што вот уже столькі гадоў працуе, столькі напрацовак, што ну само, я кожны год сканчаю столькі гадоў, вот мінулы думаў, што я наступны год куды паеду. Зараз пачаў глядзець, на 3 гады наперад наглядзеў уже. Разумееце? Гэта хоть просто про тое, што як бы там вот часто сустракаешся з тым, што кажуць, на Беларусі там як бы мала што захавалася, мала што ёсць, мала... У нас настолькі багатая гісторыя, і вось колькі знойдзена скарбаў, вось менавіта на Беларусі больш за ўсё знайшлі. А колькі яшчэ ляжыць, што шукаеце? Мужчына прызнаецца, што нягледзячы на тое, што перадача выходзіць ужо 15 гадоў, яго цікавасць да Беларусі і беларусаў дагэтуль не згасла, а наадварот, разгараецца з новай сілай. І ўспамінае сваё першае падарожжа, якое адбылося ў вёсцы Баруны, дзе яго ўразіў касцёл з гаючай крыніцай. А таксама ўспамінае падарожжа ў таямнічыя Альшаны і містычную гісторыю, якая адбылася там са здымачнай групай, калі частка знятага відэа знікла з плёнкі. Варта адзначыць, што Юрый Жыгамонт чалавек вельмі разнабаковы. Ён любіць і ўмее жартаваць, з-за чаго сустрэча гэта больш напамінала сяброўскія вячоркі, дзе для кожнага знайшліся цёплыя словы і смешныя гісторыі. А яшчэ шмат чытае і выдатна дэкламуе любімыя вершы, дарэчы, таксама па-беларуску. Самотны ветра з небакраем, як белы парастак спачыў. Што ў далячыні ён шукае? В старонцы роднай што згубіў? Віруюць хвалі, вые ветер, слямга і стогне і рыпіць. Няшчасця соціць ён па свеце, і няшчасця ён імчыць. Над ім пяшчота разлілася, і сонца лашчыцца касой, а ён гукае навальніцу, бо ў навальніцы ёсць спакой.